Як міліцыя спаборнічала за дамінаванне з чырвонай арміі? Чаму яна далёка не адразу стала сацыяльным ліфтам? Навошта спатрэбілася такая колькасць кінапрадукта з пазітыўнымі героямі-міліцыянтамі? Вор должен сидеть в тюрьме, верно? Якая тут маецца сувязь з сучаснасцю? Якую савецкую спадчыну захавала беларуская міліцыя? І чаму выбара паміж законам і начальствам ніколі не існавала? Нагадваю, мы канал «Загляне сонца». Давайте сёння паразмаўляем пра міф савецкай міліцыі, які прасоўваўся амаль стагоддзя і чыя інерцыя да гэтага часу псуе жыцці шматлікім беларусам. Гоу! Вітаю яшчэ раз, давайте зробім невялічкі стоп. Вы, напэўна, шмат чулі пра праблемы беларускіх медыяў. Нас яны, на жаль, таксама кранулі. Мы спрабуем захоўваць аптымізм і працягваем працаваць. Робім, здаецца, нядрэнную справу, якая ёсць надзея, падабаецца і вам. Праз гэта прапануем вам рабіць «Загляне сонца» разам. Фармат і колькасць выпускаў на месяц будзе залежаць ад таго, колькі грошыкаў атрымаецца сабраць. Можна падтрымаць канал праз YouTube, можете заданаціць на Buy Me Coffee. Ёсць опцыя стаць сталым спонсорам ці разова заданаціць. Усё залічваецца і дадае плюсик у карму. Адпаведны спасылачкі ў апісанні і ў каментарах. Мы за свайго боку абяцаем знаходзіць цікавыя гісторыі пра Беларусь і рабіць якасны контент, які можа быць карысным як у моманце, так і праз нейкі час. Давайте беларусіць разам цяпер яшчэ і ў такім больш шчыльным фармаце. Дзякуй за давер, дзякуй за донат. Працягваем глядзець гэты відос. Наш гістарычны рэдактар Алесь у чарговы раз правёў фантастычную працу, але давайте падкарацім перад гісторыю да некалькіх важных тэйкаў. Першае, назва міліцыя на сёння застаецца толькі ў Беларусі, Кыргызстане, Таджыкістане і Узбекістане. Два, слова міліцыя ўжывалася для нерэгулярнай арміі, то бок гэта нейкі там парамілітарная арганізацыя, якая недзе нешта ахоўвае. Трэцяе, у ВКЛ таксама была міліцыя, узброеныя мяшчане ў магнацкіх гарадах, якія стаялі каля гарадской брамы, патрулявалі вуліцы і гэтак далей. Таксама была прыватная міліцыя ў розных там радзівілаў, сапегаў, сангушкаў, і гэта хутчэй былі такія ЧВК. Больш за ўсё нас мусіць цікавіць менавіта савецкая сістэма, бо беларуская выцякае з яе і шмат дзе рыфмуецца. Да саветаў на нашай тэрыторыі карысталіся словам «паліцыя». Новая ўлада вярнула міліцыю і самі разумееце, што чрэзвычайшчына не сканчваецца больш за стагоддзе. Першая савецкая міліцыя – гэта татальна змрок і хаос. Пачынаючы са знешняга выгляду, бо ніякай адзінай формы яшчэ не існавала. На здымках таго часу і 20-х гадоў міліцыянцы – гэта проста ўзброеныя чувакі, які мала чым адрозніваюцца, з выгляду маецца на ўвазе, ад нейкай там банды. Па метадах, дарэчы, яны таксама мала чым адрозніваліся. На падвал можна было трапіць не толькі за контррэвалюцыйную дзейнасць, але і за, напрыклад, самагон. У Менску напрыканцы 1918 года, напрыклад, мужчыну забралі ў турму за нейкую там вадкасць. Яна тупа пахла спіртам, таму што чалавек проста расціраў сабе хворую спіну. Яго расстралялі, і гэта адзін са шматлікіх толькі апісаных выпадкаў. Ад пачатку атрады і дружыны міліцыі паставілі на самазабеспячэнне. То бок, што накалядуеце, то і ваше. Атрымліваўся збольшага тупа бандытызм. Пазней заробак міліцыянтам усё ж далі, але вельмі мізэрны. Палова зарплатні, напрыклад, чырвонаармейца. У 1920-х годах натуральна капейкі. Па БСР цяжкавата знайсці адпаведную статыстыку, але па Бранскай вобласці, суседняй па баку РСФСР, сітуацыя ў 1925 годзе была наступная. Міліцыянт атрымліваў 17 рублёў, а дворнік 45. Высновы можете рабіць самі. Сітуацыя правакавала кадравы голад. Старых расійскіх паліцэйскіх парастрэльвалі. Ёсць меркаванне, так рабілі яшчэ і таму, што вялікая частка бальшавікоў была стукачамі пры цары і не вельмі хацела, каб іх раскрывалі. А новых міліцыянтаў яшчэ не вывучылі. Таму нормай было, калі супрацоўнік маладой савецкай міліцыі не мае аніякай адукацыі і піша ледзь-ледзь. Але паступова міліцыя змянялася, таксама і знешне. Толькі ў 1925 годзе ў савецкай міліцыі больш за 50 зменаў у форме. У 1930-х прадстаўнікі прафесіі пачынаюць адчуваць сябе значна лепей. Чырвоная армія губляе пазіцыі і балы, а яе камандзіры ідуць у топку. Любімая Сталінам міліцыя, то бок НКВД,
КВД у якосці фронтменаў выходзіць у топы. Расце заробак ужо вышэй, чым у доктара ці супрацоўніка ВНУ. Калі сярэдні па СССР каля 350 тагачасных рублёў, дык у воргана гэта ад 350 до 475. А калі высокая пасада, дык до 1000 цэлай. Ну і ёсць прэміі плюс стаханаўскі прынцып. Больш пасадзіш, больш атрымаеш. То бок гонка за раскрывальнасцю у чыста асабістых, у тым ліку фінансавых мэтах, спадчына яшчэ тых часоў, вельмі далёкіх, дарэчы. 1938 году яшчэ адзін значны скачок у заробках. На той час на пік сталінізму гэта ўжо сапраўдная эліта. Вось, магчыма, самая яскравая рыфма з сённяшнімі часамі. Калі ты хочаш даволі комфортна сядзець на штыках, які бараняць цябе ад свайго ж народу, калі ласачка, плаці сілавікам. Вайна зрабіла міліцыю яшчэ больш патрэбнай. Вось характэрны партрэт міліцыянта той пары. На прыкладзе рэальнага чалавека. Гэта Васіль Захарович Ключенко, 1925 году нараджэння. Чалавек нарадзіўся ў вёсцы Апанаскавіча Ушацкага раёна. Скончыў 7 класаў, а ў 1942-44 партызаніў на Віцебшчыне. Пасля скончыў партыйную і міліцэйскую адпаведна школы. І давай працуй. Чалавек да 1952 году змагаўся з бандытызмам на Століншчыне. То бок з любымі формамі адмаўлення савецкай улады. Ад утойвання прадуктаў да ўзброенага супраціву. Зрэшты, міліцыя з ліку былых партызанаў сама, не змяняючы звычкі, часта займалася бандытызмам, п'янствам, грабяжамі і далей па спісе. Такіх сведчанняў насамрэч овер дафіга. Тут нават не патрэбна саву на глобус нацягваць. Асабліва ў раёнах заходняй Беларусі, дзе міліцыю складалі амаль на 100% немясцовыя прыезджыя кадры. Некаторыя выпадкі нават зафіксаваны ў савецкіх дакументах. Так, у Сапоцкінскім раёне пад Гродна кіраўнік раённага аддзела НКВД Гарлоў і міліцыі Банчук, выязджаючы па справах, разам з падначальнымі займаліся п'янствам і незаконнай канфіскацыяй маёмасці. На іх рахунку таксама незаконныя арышты людзей, незаконныя нават па савецкіх часах. У 1946 годзе міліцыянер Чудук з Радунскага раёну проста забраў у вяскоўца каня і прадаў. Ну а што тут такога? Тады ж міліцыянт Шасцярын, выпіўшы, збіў селяніна, адабраў у яго 400 рублёў і 10 метраў тканіны. На большасць падобных выпадкаў скаргаў не было. Людзі, натуральна, баяліся. А калі нават і былі, дык міліцыянтам давалі вымовы. І ўсё на гэтым. Народ такую міліцыю, асабліва ў заходняй Беларусі, мякка кажучы, не любіў. Вось прыклад сапраўднай народнай замовы ад міліцыі. Вось замовы ад міліцыі. Кладу хрэст на ўсе дарогі, на рукі і на ногі. Добра перайдзі, а дрэнна не дайдзі. Народ, канешне, супраціўляўся. На жаль, мы не маем цэльнай карціны, як выглядаў той супраціў пасля вайны. Але на серыю можам даць інфармацыю, калі ласка, калі вам гэта цікава, напішыце ў каментарах, мы абавязкова адрэагуем. Бо архівы беларускія да гэтага часу зачынены. Але акурат з успамінам ветэранаў міліцыі мы разумеем, наколькі маштабны быў рух у 1940-50-х годах супраць СССР. По так званай банды і загінулыя ад іх міліцыянты былі фактычна ў кожным раёне. Ёсць, напрыклад, такая статыстыка. З лістапада 43-го па снежань 53-го органы міліцыі і дзяржбяспекі ліквідавалі на тэрыторыі толькі Беларусі 1264 бандыцкіх групы. А група, трэба разумець, магла быць і 30 чалавек, і 60 чалавек. Прычым самае цікавае, што меліся выпадкі, калі самі міліцыянты шлі ў лес супраць савецкай улады. Вось, напрыклад, успаміны ветэрана Копельскага РАУС Адама Прагуда 1907 года народжання. Запісаныя яны былі ў ліпені 2017. Будзе по-русски. Я в свое время долго работал участковым на районе. В том числе обслуживал деревню Кубовичи, откуда знаю подробности истории про бандита Чайку. Настоящая фамилия Цверко. Был он фронтовиком, ранен в руку и, надо думать, списан по ранению. Проработал немного в милиции, как будто бы в офицерском звании. По неизвестным мне обстоятельствам был уволен из органов и затаил обиду на власть, встав на путь бандитизма. Грабил магазины. Про него в округе широкая поголоска шла. Был Чайка Цверко очень дерзким. Так рассказывали, что как-то пришел он посреди белого дня в столовую в Кополе, сел никем не опознанный за стол отобедать, а где-то рядом с ним за другим столом только отобедал начальник районной милиции Белько. Дождавшись, когда тот выйдет из столовой и сам поев, Чайка присел за стол, где до этого сидел офицер, и на салфетке написал: «Михаил Еремеевич, хотел тебе 100 грамм налить, да ты уже ушел». Шуму потом было. По словам бандыт, насамрэч мог хавацца хто заўгодна. І былыя удзельнікі нямецкай паліцыі, і былыя чырвонаармейцы з медалямі за отвагу, і проста мясцовыя людзі, якія ненавідзелі савецкую ўладу, а яшчэ аграменная
колькасць дэзерціраў, то бок людзей, якія тупа не хацелі служыць у сталінскай арміі. І тут, як ні парадаксальна, адбывалася зрошчванне антысавецкай тэмы і крыміналу, якое пасля замацоўвалася ў лагерах. Але антысавецкі супраціў 40-х, 50-х гэта ўсё ж тэма на асобную, даволі цікавую, як кажа наш гістарычны рэдактар, серыю. Калі хочаце што-небудзь такое, калі ласачка, напішыце ў каментарах. Пры Сталіне міліцыю безліч разоў рэарганізоўвалі, падчынялі і перападчынялі. Гэта быў такі стыль кіравання, кантраляваны хаос. Урэшце рэшт, адзіная МУС у СССР з'явілася толькі пад канец 1960-х гадоў пры такім таварышы Шчолкаве. Той быў, дарэчы, блізкім чалавекам Брежнева. Нищая, плохо оснащенная, деморализованная милиция, малообразованная, в некоторых важных службах до половины сотрудников не имели за плечами даже средней школы. Непопулярная милиция, в которой бьют, дала повод к волне антимилицейских бунтов. Когда министр Щелоков вернется из своей первой поездки по стране, он поделится впечатлениями от своих подчиненных. Не знаю, как на врагов, а на меня это войско наводит ужас. Гэта з успамінаў пісьменніка Сергея Крэдава. Захавалася запіска Шчолакова Брежневу пра кабздец у савецкай міліцыі, згодна якой у 1962 годзе да адказнасці дысцыплінарнай і крымінальнай было прыцягнута 31 000 супрацоўнікаў МУС, а ў 1966 больш за 41 000. У 1967 годзе некамплект у сістэме МУС складаў 17 000 чалавекаў. То бок нізкія заробкі і кадравы голад. Склалася сітуацыя, калі ў міліцыянеры ідуць тыя, хто не можа уладкавацца ў іншыя месцы. Вельмі часта неадукаваны ці вяскоўцы, якія вось-вось вырваліся ў горад. А нізкі заробак прыводзіць да таго, што больш-менш талковыя кадры пры першай магчымасці спрыгваюць у іншыя структуры і ведомствы. Ну, а ўжо тыя ідэйныя, сапраўды ідэйныя, хто сваё жыццё не бачыць без міліцыі і часам сапраўды прафесіяналы, уладкоўваюцца на падпрацоўкі грузчыкамі ці вартаўнікамі. Таму запусцілася рэформа, якая мела падняць і прэстыж, і заробкі, і статус МУС. Дапамагаў Шчолакову, дарэчы, яго намеснік, які перад гэтым быў кіраўніком МУС БССР, Барыс Шумілін. Разам з тым, акурат у 60-х гадах зноў пачалі закручвацца гайкі. Лёгкая ностальгія па сталінскіх часах. То бок, калі ў 1959 партыя ўзяла курс на пабудову камунізму, ну і тыпу грамадскі парадак мелі абяспечваць самі людзі. Невядома, праўда, як. Дык у 60-х узмацнілася цэнтралізацыя і кантроль на ўсіх узроўнях. Разам з тым, больш сталі змагацца з тым, што называецца прычынамі злачыннасці, нізавым узроўнем, хуліганствам, алкагалізмам, антыграмадскай дзейнасцю, ну і туды скопам запісалі ўсё, ад самагона варэння да джинсаў і субкультураў, якія тыпу растлівалі грамадства. У розных там аблавах на нефармалаў, патлачоў і хіпі міліцыя, канешне ж, была абавязкова задзейнічана. Пачаўся час розных праверак, патрулёў з кантролем у парках, на стадыёнах, у клубах, у тым ліку з дапамогай ДНД, дабравольных народных дружыннікаў, якія разглядаліся як кадравы рэзерв МУС. Тыпу адтуль ужо можна было трапіць на службу з базавай падрыхтоўкай. Дарэчы, у 1984 годзе у СССР было 13 мільёнаў дружыннікаў, то бок цэлая армія. Дарэчы, яшчэ ў брэжнеўскія часы з'явіўся тэрмін 15 сутак, так добра вядомы беларусаў. На 15 суток. 15 сутак за хуліганства як альтэрнатыва папраўчай працы на 1-2 месяцы з утрыманнем 20% заробку, ну альбо штраф ад 10 до 30 рублёў савецкіх. Але злачыннасць чамусьці надалей расла і нікуды асабліва не скарачалася. Калі канкрэтна па БСР, дык толькі надалей павялічылася колькасць гвалтаванняў, замахаў на згвалтаванні, крадзяжоў, махлярстваў і хуліганстваў. Напрыклад, у Чэрнікове у 1972 годзе чалавека асудзілі за чужое злачынства да расстрэлу, які замянілі пасля на пятнашку. А калі знайшлі вінаватага, дык нічога не памянялі, проста даклеілі да справы новыя звесткі, ну і чаму бы і не. Дарэчы, у тым самым 1984 годзе з паляўнічай стрэльбе застрэліўся той самы Мікалай Шчолакаў, рэфарматар савецкай міліцыі і сябр пакойнага Брэжнева. Яго скінулі з усіх пасадаў, пачалі пераследаванне за карупцыю, злоўжыванні, бо знайшлі даражэнны антыкварыят, карціны, аўтамабілі. Карацей, зусім не па савецкіх стандартах чалавек жыў. Ёсць тэма, што прычына была ўсё ж не карупцыя, а барацьба паміж МУС і КДБ за ўплыў, бо спаборніцтва гэтых ведомстваў цягнецца яшчэ з тых даўніх гадоў. У кожным выпадку у гісторыі савецкай міліцыі гэта вельмі сімвалічны акорд ці развітальны залп з паляўнічай стрэльбы.
Колішні кіраўнік Верховнага Савету Мечыслаў Грыб працаваў у міліцыі з 1959 па 1993 год. Ён паспеў пабачыць і тую савецкую міліцыю, і новую беларускую. Заспеў і разгоны дэманстрацыю, і знікненне Захаранкі, то бок новыя рэаліі, так бы мовіць. Ну, і ў яго нарадзіліся наступныя назіранні. Савецкі міліцыянер працаваў у іншых умовах. Тады было ўсё ж дзяржаўнае і міліцыя і адносіны. Тады міліцыя не вельмі добра забяспечвалася, не вельмі добрымі былі заробкі. На той час усім было цяжка. Міліцыя была больш адказнай, выхаванай іншымі падыходамі. Што тычыцца аўтарытэту, то на вялікі жаль міліцыянераў не так сёння выхоўваюць. Кожны з іх павінен разумець, што галоўным з'яўляецца народ. Павінна быць нейкая справаздача перад насельніцтвам. А сёння міліцыя ад чаргоўца да генерала не залежыць ад людзей. Таму ёсць грубасць і непавага да насельніцтва. Канешне, Грыб чалавек зацікаўлены, бо ўсё жыццё быў у сістэме, міліцэйскай сістэме. Гэта не погляд збоку, але праўда ў яго ў тым, што нават у СССР, калі не лічыць сталінскія часы, міліцыя хоць неяк заставалася часткай народу, з усімі плюсамі і мінусамі. Гэта не былі нейкія людзі з іншай планеты, для якіх асобна будуюць мегаінфраструктуру, якім можна ўсё. МУС, як сведомства, яшчэ не было дзяржавай у дзяржаве. Але і сваёй гэтая міліцыя савецкая, канешне, не была. Бо яна была не народная, а дзяржаўная. Сёння чалавек ловіць хуліганаў і алкашоў, заўтра шукае маньяка, а паслязаўтра, як было ў 1988 годзе, ідзе разганяць мітынг на дзяды. Бо дзяржава так сказала. Магчыма, у такой пакорнасці і адсутнасці нейкай рэфлексіі акурат і сакрэт, чаму ж тысячы міліцантаў так проста праглянулі абсалютна відавочнае забойства Юрыя Захаранкі. Працягнулі працаваць у сваіх кабінетах, быццам нічога не адбылося. Таму з усёй павагай да асобных міліцыянтаў, якія сапраўды расшуквалі злодзеяў, дапамагалі людзям савецкай міліцыі як ведомства, а з ёй і беларуская орган са збітым арыентырам. Бо на пытанне, што важней, закон ці начальства, адказ найчасцей быў, зразумела, які. Вы же самі ўсё разумееце. Разумеем, але не прымаем і не падзяляем. Нагадваю, у вас ёсць магчымасць рабіць гэты канал разам з намі і дапамагаць ягонаму існаванню. На сервісе Buy Me Coffee можна заданаціць разова ці стаць сталым спонсарам. Мы будзем удзячны вашаму удзелу і будзем працаваць так жа якасна, як і раней. Дзякуй вялікі за прагляд, дзякуй за донат, давайце беларусець разам.